Наўрад ці хто зверне ўвагу на гэты каштан. А вось эколагі, якія ведуць улік прадстаўнікоў расліннага і жывёльнага свету ў межах Брэста, сцвярджаюць, такое дрэва, што разам з елкай уваходзіць у прыродна-паркавы ансамбль прыдваровай тэрыторыі, уяўляе асаблівую каштоўнасць. Яно служыць важным домам для многіх цікавых і такіх паўнавартасных элементаў прыроднага асяроддзя. Першую чаргу для птушак. Тут нават лятучыя мышы жывуць. Елка – індыкатор стану паветра, таксама важны экалагічны аб'ект. Яна служыць домам для рэдкіх відаў птушак. Эколагі сцвярджаюць, такія невялікія прыродныя ансамблі, калі яны не ўяўляюць небяспекі для чалавека, павінны быць узяты пад асаблівы кантроль. Гэта тычыцца не толькі прадстаўнікоў флоры, але і фауны. Да прыкладу, вельмі нядрэнна ў горадзе адчуваюць сябе сокалы-пустальгі. Вось за гэтым акенцам гняздуецца сямейства чырвонакніжнікаў. Праблема ў тым, што захаванне важных для горада прыродных аб'ектаў не заўсёды супадае з літарай закона. І тут, кажуць навукоўцы, неабходна шукаць залатую сярэдзіну. Значыць, знаходзіць у кожным канкрэтным выпадку кампрамісныя варыянты. Для гэтага Палескі аграрна-экалагічны інстытут Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі распрацаваў спецыяльны праект. Праект заключаецца ў наступным. Каб у горадзе знайсці самыя важныя прыродна-экалагічныя асаблівасці. І такія асаблівасці, каб яны адначасова важную ролю адыгрывалі і ў аздараўленні гарадскога асяроддзя. Мы зараз разаслалі ва ўсе нашы інстанцыі эксплуатацыйныя і кіраўнічыя горада Брэста, каб яны малі на ўвазе, што такая работа вядзецца, і каб яны нам своечасова паведамлялі, калі ідуць нейкія там будаўнічыя работы ці праектныя нейкія работы. У навукоўцаў-эколага ўжо ёсць станоўчы вопыт зносін са службамі, ад якіх залежыць вырашэнне пытанняў па захаванні каштоўных прыродных аб'ектаў горада, у тым ліку і з гарадскім камунальнікам. Для решения таких вопросов действует комиссия Брестского городского и исполнительного комитета, и в случае каких-то спорных вопросов мы обращаемся в Управление архитектуры и градостроительства для того, чтобы организовать выезд данной комиссии и принять решение в отношении деревьев, в отношении их сноса, сохранения, либо обрезки. Сёння ў Брэсце з'явілася вялікая колькасць новых дрэў і хмызнякоў, але трэба захоўваць і тыя каштоўныя прыродныя куточкі, якія ўжо зрабілі наш горад прыкметным сярод іншых беларускіх гарадоў.